спачатку, напэўна, пачнем развучваць традыцыйны крок лягонікі. Я попрошу кагосьці з наших чальцоў клуба показаць традыцыйны крок. Дзяўчаты, выходзьце смялей. Хто-нибудь яшчэ далучыцеся? Зараз дзяўчаты пакажуць, і пасля можна вам самим спрабаваць далучацца. Ну, просто крок показать. Паспрабавалі? Добра, я спадзяюся, што падчас танцу яшчэ больш пачнеце выконваць. Ну і характэрнымі для гэтага танцу былі пэўныя элементы. Напрыклад, людзі любілі пацалаваць дровы. Дзяўчаты, пакажыце, як звычайна ў танцы гэта рабілася. Не забываем не толькі пра ручкі, але і пра ножкі. Крок мы захоўваем. Мы будем чарадаваць праходку традыцыйным крокам з вось такім пілаваннем, і яшчэ будуць змены. Напрыклад, пара спыняецца пасля прагулачкі і абыходзяць адзін аднаго. Трэба ўявіць прастакутнік, 4 крокі змяшчаюцца партнёр у адзін бок, партнёрша ў іншы. Спачатку праз правае плячо. 4 крокі. Змяшчаюцца на крок у бок і спінамі вяртаюцца. А як вярнуліся, то шчапляюцца моцна лакаткамі і круцяцца. І калі раптам ззяе сонейка, то закрываюць ложкі далонкай. Вось такія прыгожыя у нас лявольнікі. До конца проигрыша яны так крутяцца, а пасля ізноў бягуць. Пасля